Іранон выйшаў са стаўні і пайшоў вузкімі каменнымі вуліцамі паміж змрочных квадратных дамоў з граніту, шукаючы чагосьці зялёнага ў веснавым паветры. Але ў Тэлоце не было нічога зялёнага, бо ўсё было з камення, і твары мужчын былі пахмурнымі. Але каля каменнага берага павольнай ракі Зура сядзеў малады хлопец з сумнымі вачыма, які ўглядаўся ў ваду, шукаючы зялёныя галінкі, прынесеныя з пагоркаў вясновымі паводкамі. І хлопец сказаў яму: «Ці ты не той, пра каго кажуць архонты, што шукае далёкі горад у прыгожай краіне? Я Рамнот і паходжу з роду Тэлота, але я недарэчны да звычаяў гранітнага горада.